Выратавалі коня. У Бялынніцкі раядзел па надзвычайных сітуацыях паступила павінулленне пра тое, што ў меліярацыйны канал трапіў коньякі. Калі вартавальнікі прыбылі на месца здарэння, жывёлла знаходзілася ў канале на палову ў вадзе і самастойна выбратьцца не магла. Пры дапамозе гаспадарчага рукава пажарныя выцягнулі каня на берах. Дапамога ветэрынара не спатрэбілася. Жывёлу перадалі гаспадару.